Штогод 22 сакавіка ў свеце адзначаецца сусветны дзень водных рэсурсаў. Задача ў свята агранічна простая – прыцягнуць увагу ўсяго чалавецтва да пытанняў асваення і зберажэння водных рэсурсаў. На Шклоўшыне ў гэты дзень у раённай бібліятэцы прайшла сустрэча, прысвечаная гэтаму дню. Вода – крыніца жыцця. З такіх слоў пачаў свой выступ галоўны спецыяліст інспекцыі прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя Шклоўскага райвыканкама Александр Макаренко. Ён азнаёміў прысутных з гісторыяй узнікнення гэтага дня, статыстычнымі дадзенымі па расходванню водных рэсурсаў ва ўсім свеце, аб водных рэсурсах нашага раёна, нагадаў аб захаванні правіл рацыянальнага адпачынку на прыродзе, галоўнае з якіх захоўваць чысціню прибережных зон и водоемов. Резко сокращаются с каждым годом запасы пресной воды во всем мире. И тенденция идет не восстановление на увеличение, а именно на снижение. И если мы не будем беречь, то, конечно, мы потеряем самое основное богатство нашей жизни. А вода – это источник жизни на земле.